Вітаю! Ви глядзіце чарговы прэс-рэліз палка Каліноўскага. Пачнём з навін з фронту. Цягам мінулага тыдня байцы палка Каліноўскага знаходзіліся на перадавой. Увесь гэты час нашы ВРы праводзілі актыўную работу па выкананню баявых задач, пастаўленых перад імі камандаваннем. Можам адзначыць, што баявыя задачы палка непасрэдна звязаны з прасоўваннем узброеных сіл Украіны на паўднёвым фронце. Калі гэта будзе магчыма, вы даведаецеся пра вынікі працы байцоў палка з нашых паведамленняў. Страт і цяжка параненых сярод ваяроў палка на гэтым тыдні няма. 6 жніўня ў самым сэрцы Варшавы на пляцы Дэфілят прайшоў вялікі канцэрт беларускіх выканаўцаў у падтрымку нашых ваяроў. Гэта мерапрыемства адбылося дзякуючы супрацы Цэнтра беларускай салідарнасці, мабілізацыйнага цэнтру палка Каліноўскага і мэрыі Варшавы. Падчас канцэрта ўсе жадаючыя мелі магчымасць зрабіць ахвяраванне на патрэбы добраахвотнікаў палка Каліноўскага. Мы выказваем словы падзякі кожнаму, хто дапамагае нам рухацца да перамогі. Ва ўкраінскім Роўна з'явілася вуліца, якая носіць імя Кастуся Каліноўскага. Такім чынам, жыхары горада вырашылі ушанаваць памяць нацыянальнага героя Беларусі, у гонар якога названы наш полк. Нашыя ваяры прынялі ўдзел у мерапрыемстве з гэтай нагоды. Віленскія беларусы перадалі палку Каліноўскага палкавы сцяг, галоўны баявы сімвал воінскага падраздзялення, які выраблены адпаведна ўсім устаноўленым канонам. Палкавы сцяг асвяцілі ў кафедральным саборы ў Вільні і ад імя Рады БНР уручылі прадстаўнікам палка. У палку Каліноўскага правялі воінскі рытуал прыняцця ўзнагароды загінулага камандзіра. Медаль Паўла Волата быў перададзены яго маці Наталлі. Таксама ў гэты дзень рэкруты палка Каліноўскага прынеслі ўрачысты зарок на вернасць Беларусі і пакляліся біцца за яе свабоду і незалежнасць. Хто з тых, хто ведаў Пашу Волата, ведае яго словы. Цябе альбо заб'юць, альбо не заб'юць. Гэта вайна. Хлопчыкі, я жадаю вам, чтоб все вы вернуліся домой у Беларусь з перамогай. Слава нации! Смерть врагам! Беларусь! Беларусь! Пяройдзем да адказу на вашы пытанні, якія паступілі да нас з моманту выхада папярэдняга прэс-рэліза. Пасля афіцыйнага паведамлення палка наконт таго, што яго прадстаўнікі не прымаюць удзел у працы канферэнцыі «Новая Беларусь», якая адбылася ў Вільні 8-9 жніўня, да нас паступіла вельмі шмат пытанняў наконт прычын, чаму полк прыняў рашэнне не дэлегаваць сваіх прадстаўнікоў на гэты форум. Даводзім, што полк Каліноўскага з'яўляецца вайсковым падраздзяленнем у складзе ўзброеных сіл Украіны і выконвае баявыя задачы на фронце. На парадак дня канферэнцыі «Новая Беларусь» пытанні, якія непасрэдна датычацца вайсковай справы, не выносіліся. Гэта канферэнцыя не планавалася як профільны вайсковы форум. Па гэтай прычыне полк вырашыў не прымаць удзел у канферэнцыі «Новая Беларусь». Падкрэслім, полк Каліноўскага ніколі не адмовіцца ад сваёй стратэгічнай мэты – вызвалення Беларусі. Удзел палка ў вызваленні Украіны – гэта шлях да вызвалення Беларусі. Падчас работы канферэнцыі быў сфармаваны аб'яднаны пераходны кабінет, які павінен абараняць суверэнітэт і незалежнасць Беларусі і забяспечыць транзіт ад дыктатуры да дэмакратыі. Таксама былі прызначаны 4 самых важных прадстаўніка кабінета, сярод якіх і ваенны міністр. Нашы падпісчыкі цікавяцца, якое станаўленне палка Каліноўскага да падпалкоўніка запасу паветрана-дэсантных войскаў былога камандзіра 38-й брэсцкай дэсантна-штурмавой брыгады Валерыя Сахашчыка, які будзе адказваць за абарону і нацбяспеку. Рабіць абгрунтаваныя высновы аб кандыдатуры ваеннага міністра можна будзе толькі тады, калі ён прадставіць пэўную праграму канкрэтных дзеянняў па абароне суверэнітэту і забеспячэнню нацыянальнай бяспекі Беларусі. На падставе агульных заяў, якія прагучалі на канферэнцыі, меркаваць аб тым, наколькі ўдалы ці неўдалы выбар кандыдатуры на гэтую сур'ёзную пасаду немагчыма. У нас запытваюцца, якая з палітычных сіл Беларусі уяўляецца палку Каліноўскага на больш сур'ёзнай і з кім каліноўцы бачаць перспектывы цеснага супрацоўніцтва ў будучыні. Полк Каліноўскага – гэта людзі. Зразумела, што кожны баец мае права на свае погляды і таму можа падтрымліваць ідэі розных палітычных партый і рухаў. Галоўнае, што ўсе ваяры аб'яднаны агульнай мэтай – вызваленне Беларусі.
Мы рухаемся да гэтай мэты вельмі канкрэтным шляхам. Выконваем баявыя задачы, змагаючыся на украінскай зямлі з нашым агульным ворагам – Расіяй. Пакуль што ніводная палітычная сіла не прапанавала канкрэтнага плана дзеянняў па вызваленню Беларусі ад унутранай і знешняй акупацыі, на падставе якога можна было б казаць аб блізкасці нашага бачання сітуацыі і спосабаў яе вырашэння. Да нас зноў звяртаюцца з пытаннямі наконт перавода сродкаў палку Каліноўскага з дапамогай сістэмы PayPal. Чаму часам не атрымліваецца перавесці сродкі на адрас, які ўказаны на старонках палка? За палітыкі некаторых сайтаў і самога PayPal наш рахунак часам блакуюць і на час праверкі перавод немагчымы. Калі праверка зацягваецца, мы звычайна указваем дадатковыя запасныя рахункі PayPal. Сёння ў інфармацыйнай рубрыцы працягваем расказваць вам пра падрыхтоўку, якую праходзяць навабранцы палка Каліноўскага перш, чым адправіцца на фронт. Адным з залогаў поспеху ўзброеных сіл Украіны, якія ваююць з паўзаходнымі сіламі ворага, з'яўляецца эфектыўнае прымяненне ў баі беспілотнага лятальнага апарата, ці як яго яшчэ называюць дрон. Як працуюць дроны ў час вайны? Баявы беспілотнік здольны несці авіяцыйныя боепрыпасы, ракеты, супрацьтанкавыя кіраваныя ракеты і бомбы. Таксама беспілотнікі выкарыстоўваюць для разведвальнага назірання за ворагам, для выяўлення мэт, па якім плануецца нанесці удар і іх адсочвання. Кіраванне беспілотнікамі звычайна адбываецца ў рэжыме рэальнага часу, але яны могуць працаваць і з рознай ступенню аўтаномнасці. У нашых ваяроў таксама ёсць такія баявыя птушкі. Нашы байцы ўжо маюць досвед паспяховага выкарыстання БПЛА падчас баявых дзеянняў. У кожным новым складзе вучэбнай роты частка навабранцаў праходзіць курс навучання ўпраўленню баявымі дронамі. Ваенныя спецыялісты сцвярджаюць, што БПЛА паступова становяцца самымі эфектыўнымі відамі зброі на сучасным полі бою. Вайна ва ўкраіне гэта пацвярджае. Напрыканцы нагадаю, даслаць свае пытанні вы можаце па кантактах, якія вы зараз бачыце на экране і ў апісанні да відэа. Прадстаўнікі СМІ, калі ласка, звяртайцеся да нас па гэтых жа кантактах. Таксама вы можаце падтрымаць полк, аказаўшы спонсарскую ці валанцёрскую дапамогу. Інфармацыя аб тым, як гэта зрабіць, і кантакты для спонсараў і валанцёраў можна ўбачыць на экране і ў апісанні да рэлізу, а таксама на нашым сайце. Пра ўсе важныя падзеі ў жыцці палка, якія мы асвятляем у прэс-рэлізе, вы можаце больш падрабязна даведацца з публікацыі ў нашых сацыяльных сетках і на нашым афіцыйным сайце палка. Дзякуй за ўвагу і да сустрэчы ў наступны панядзелак. Жыве Беларусь! Слава Ўкраіне!